Не маючы сталых незалежніцкіх традыцыяў, Беларусь трапіла пад нямецкую акупацыю як частка шматнацыянальнай савецкай імперыі. Тым не менш, новаствораная цывільная адміністрацыя ў краі на чале з гаўляйтарам Вільгельмам Кубе зрабіла рашучую стаўку на адраджэнне беларускасці ў генеральнай акрузе. Гэта сталася перашкодаю як для польскай меншасці, гэтак і для савецкай партызанкі, якія вялі актыўную барацьбу супраць усіх праяваў беларускасці ды пачынанняў акупацыйных уладаў. Жорсткасць акупацыйных уладаў стала адказам на гэтую барацьбу, у выніку якой найбольш дасталася мірнаму насельніцтву. Вільгельм Кубе рашуча выступіў супраць такіх акцыяў. Аднак у канфлікце з паліцыйнаю і эсэсаўскую апазіцыяй ён панёс страты. Увесь палітычны механізм, які ён збудаваў цягам 2 гадоў, быў разбураны. Гледзячы на некаторыя паразы, Кубе не адмовіўся ад сваёй палітычнай лініі. Ён пачаў распаўсюджваць тэорыю аб нардычнасці беларусаў. Насуперак гімлеравым развагам аб расавай ніжэйшасці славянаў, Кубе спрабаваў падвесці тэарэтычны грунт пад сваю тэорыю, а заадно змяніць агульнае стаўленне да беларусаў з боку нацысцкіх дагматыкаў. Ён нічога не ведаў пра Беларусь, пакуль не прыехаў туды. Я просто не ведаю, адкуль у яго ўзялася, і задумовуюся над гэтым, адкуль у яго ўзялася імкненне да разбудзіць нацыянальную свядомасць і імкненне в народзе змагацца за сваю дзяржаўнасць. Нягледзячы на шматлікія перашкоды, Кубе здолеў на пачатку 1943 года ажыццявіць шэраг праектаў для абуджэння прыхільнага стаўлення з боку мясцовага насельніцтва. У сакавіку ён выдаў распараджэнне аб землеўпарадкаванні, каб замацаваць вынікі леташняй аграрнай рэформы. Поспех прынеслі намаганні Кубе адкрыць у Менску медычны інстытут, першую вышэйшую навучальную установу, створаную падчас нямецкай акупацыі Беларусі. Але найвялікшым дасягненнем Кубе сталася стварэнне Саюзу беларускай моладзі. Яна была настолькі беларуская моцная, так? Што такую зарадку беларускую, як укол, разумееце, на ўсё жыццё. Я быў сябрам этой Саюза беларускай моладзі, як і ўсе мае сябры таго часу. Мне было тады яшчэ 16 гадоў я не скончыў, калі эта арганізацыя паўстала, і быў з ёй да канца, у нясвіжы. Маючы шматгадовы досвед працы з моладдзю ў Нямецчыне, Кубе добра разумеў значэнне моладзевай арганізацыі для актывізацыі беларускага нацыяналізму. 22 чэрвеня 1943 года падчас урачыстасці ў Менскім гарадскім тэатры Кубе абвесціў пра стварэнне СБМ. Структура арганізацыі нагадывала Гітлер-Югенд і грунтавалася на прынцыпе правадырства. Гэтак галоўным органам СБМ быў кіраўнічы штаб. Яго шэфам прызначылі Міхала Ганька, беспасярэдне падначаленага Кубе. Працаю сярод дзяўчат на цэнтральным узроўні кіравала доктар Надзея Абрамова. Адчыніліся 2 першыя навучальныя цэнтры СБМ. Для хлопцаў у Альберціне пад Слонімам і для дзяўчат у Драздах пад Менскам. Да СБМ магла належаць беларуская моладзь у веку ад 10 до 20 гадоў. Вы бачыце, это значок Саюза беларускай моладзі. Мы ўсе мелі тады тут на рукавах тут. На рукавец этого. Был, между прочим, бело-червоно-белый. Это был тут это бан, и на это было СПМ, Союз белорусской молоди.
Паводле статуту СБМ мэта гэтай арганізацыі была сярод іншых узгадаваць паслядоўных будаўнікоў новай Беларусі. Асноўны націск рабіўся на выкараненне гістарычна абумоўленай рабскай псіхалогіі, развіццё пачуцця грамадзянскага абавязку. Асноўная яго мэта это была нацыянальнае ўзгадаванне, патрыятычнае выхаванне моладзі. Па сутнасці, СБМ стаў першай і на той час адзінаю прызнанай у Берліне грамадскую структурою, якая магла праводзіць шырокую выхаваўчую працу ў беларускім нацыянальным духу. Просто СБМ паўставаў пры школах, пры сярэдніх школах. І там залічаліся усе па класах. Усім гэта падабалася. Працавалі, дзейнічалі. Недзе там, скажем, у кастрычніку пэўне, а можа і ў верасні 43-го году. Прыйшоў такі вельмі прыгожы і прыстойны чалавек, малады, гадоў 22-23. Ну, ведалі, хто гэта такі, это вучитель, там з-пад Любчы. Ён называўся Віктор Казак. Ён прыйшоў і сказаў, ён быў нашым вучителем беларускай мовы, і сказаў, вось з сённяшняга дня мы засноўваем Саюз беларускай моладзі. Хто за? Ну, хто за? Усе за. Усе за. І такім чынам я стаўся СБМаўцам. Актыўны рост Саюзу беларускай моладзі з восені 1943 года сведчыў пра тое, што ідэя Кубы трапіла на урадлівую глебу. Савецкае ж падполле вельмі варожа ставілася да СБМ і намагалася перацягнуць беларускую моладзь на свой бок. Аднак насуперак настойлівай падпольнай прапагандзе з 10-тысячнай арганізацыі толькі некалькі дзесяткаў сябраў СБМ перайшлі да партызанаў. Другім істотным дасягненнем Кубы ў 43-м годзе сталася стварэнне ў чэрвені беларускага камітэту даверу, званага часцей радою даверу. Камітэт меўся выконваць дарадчую і прадстаўнічую функцыю ад імя беларускіх нацыянальных колаў. Меў быць створаны орган, які павінен быў чакаць, калі прыйдзе адпаведны час, каб мог ператварыцца прадстаўніцтва нацыянальнае. Гэта адлюстроўваў і асабісты склад камітэту, у які ўваходзілі 16 чалавек. 9 з іх былі прадстаўнікамі мясцовай беларускай адміністрацыі, 6 постаці цэнтральнага ўзроўню. 16-й чалец ніколі не называўся, праўдападобна, што ім быў сам Кубе, фактычны кіраўнік камітэту. Камітэт меўся прысвяціць асаблівую ўвагу 3 праблемам: развіццю школьніцтва і выхаванню моладзі, аднаўленню гаспадаркі і забеспячэнню насельніцтва харчаваннем і, нарэшце, нямецка-беларускай супрацы ў барацьбе з партызанамі. Свае прапановы ў 3 вызначаных кірунках камітэт мусіў падаць на супольным паседжанні з прадстаўнікамі нямецкіх уладаў. Тым часам Кубе працягваў барацьбу дзеля абароны мірнага насельніцтва з СС і паліцыяй, якія яму не падпарадкоўваліся. Кубе выкрываў злачынствы карнікаў і намагаўся давесці гэтыя факты да ведама Розенберга і Гітлера, наіўна разлічваючы, што такое ўмяшанне дасць нейкі плён. У адным з сваіх лістоў Кубе паказаў злачыннасць дзеянняў Готберга як кіраўніка карнымі аперацыямі, якія, акрамя катастрафічных палітычных і эканамічных вынікаў, не толькі не змяншаюць партызанскіх сілаў, але, наадварот, выклікаюць іх рост. Не застаўся ў баку і камітэт даверу, і ён таксама выступіў у абарону насельніцтва, збіраючы звесткі пра рэпрэсіі, учыненыя карнымі аддзеламі па ўсіх акругах Генеральнага камісарыяту Беларусь. 23 жніўня 43 года на супольнай сесіі з нямецкай цывільнай адміністрацыяй і паліцыяй камітэт выступіў з пратэстам супраць такой дзейнасці карных аддзелаў. Ён звярнуўся з просьбаю да нямецкіх уладаў спыніць карныя акцыі ды даць рэальныя гарантыі бяспекі для тых, хто вярнуўся з лесу. У адказ прадстаўнікі службы бяспекі СД, афіцэры войскаў СС і ахоўнай паліцыі ускачалі крычаць і абурацца. Брыгаденфюрер СС Карл Ценнер спрабаваў апраўдаць карныя акцыі ў дачыненні вясковага насельніцтва,
Аднак Куба насуперак цэнеру пачаў апраўдвацца перад камітэтам даверу. Ciekawe było tylko to, że Kubę tłumaczył się przed nimi. Ja mówię, że słuchajcie, to nie moja wina. Ja już nieraz dokładywał w Berlin i prosił i tłumaczył im, że takimi sposobami nie możemy перемогти partyzancki ruch. Ale to sprawa SS i policji. No i tym bardziej, prawda, powiększało konflikt pomiędzy nimi, jaki zakończył się już прострітні. – 22 чэрвеня 43-го года на ўрачыстасці ўтварэння СБМ у памяшканні Менскага гарадскога тэатру на Кубе здзейснілі замах. Замахоўцы разлічвалі, што ўсталяваная пад сцэную міна выбухне ў той час, калі ў тэатры знаходзіўся Кубе. Але выбух прагучаў пазней, падчас тэатралізаванага відовішча, калі гаўляйтара ў будынку ўжо не было. Загінулі 13 чалавек. Некалькі дзесяткаў былі цяжка параненыя. Сярод забітых і параненых ніводнага немца не аказалася. Пасля няўдалага замаху, прыпісанага бальшавіцкім агентам, паліцыя распачала новую атаку на Кубе з мэтаю прыбраць яго з Менску. Галоўную ролю тут меў адыграць шэф СД Эдуард Штраух. У чэрвені-ліпені ён і ягоныя людзі пачалі актыўна праточвацца ў генеральны камісарыят і распрацоўваць Кубе. Аднак той своечасова заўважыў падкопы. Разгарэўся скандал. 20 ліпеня Кубы выклікаў Штрауха і паведаміў яму, што перарывае усялякую супрацу з паліцыяй і асабліва з СД і забараняе яе працаўнікам уваходзіць у генеральны камісарыят. Беспасярэднюю нагодаю для такіх дзеянняў паслужыў расстрэл СД 70 габрэяў, што працавалі ў камісарыяце. Куба выказаў тады Штрауху наступнае. Такога характару паводзіны нягодныя немца і нямецчыны Канте і Гёте. Калі нямецкі аўтарытэт будзе падарваны на цэлым свеце, дык станецца гэта з нашай віны. Аднак намаганне Штрауха падтрымліваў Готберг. Ён быў асабліва зацікаўлены ў тым, каб прыбраць Кубе. У найбліжэйшым часе ён спадзяваўся атрымаць павышэнне на групенфюрэра, а ў далейшай перспектыве разлічваў заняць пасаду Кубе генеральнага камісара Беларусі. 25 ліпеня Штраух падаў свайму начальніку фон Баху рапорт у справе Кубе. У ім гучалі абвінавачванні ў поўнай неадпаведнасці Кубы як кіраўніка і адміністратара. Крытыкавалася беларуская палітыка гаўляйтара. Штраух прывёў доказы, на грунце якіх сцвярджаў, што Куба у глыбіні сэрца праціўнік нашых габрэйскіх акцыяў. Ягоны рапорт зводзіўся да таго, што пакідаць генеральнага камісара на ранейшай пасадзе не мэтазгодна. I co stało się? I nie było już innego wychodu. Niemcy, SS-owcy jego powinni byli, nie mogli jego odklikać, nie mogli jego wygnać z Mińska, mogli jego tylko zabić, ale nie chcieli jego zabiwać sami. To wyglądałoby nieprzyjemnie, durno, jak Niemiec Niemca, prawda? Faszysta, nie. Rukami sowieckich partyzanów. I гэта рабілася. На некалькі тыдняў запанавала цішыня. У ноч з 21 на 22 верасня яе перарваў выбух міны, падкладзенай пад матрац Кубе. Нямецкае інфармацыйнае бюро паведаміла з Менску, што Кубе загінуў у часе замаху зарганізаванага бальшавіцкімі агентамі. Паводле афіцыйнай версіі, міну падклала пакаёўка Кубы Алена Мазанік, якая атрымала яе ад Марыі Восіпавай, партызанскай сувязной. Абедзве жанчыны уцяклі да партызанаў і самалётам іх пераправілі ў Маскву. Я лічу, што забойства Кубы магло быць арганізаванае шляхам загавору нямецкіх афіцэраў, СС і паліцыі, перш за ўсё Готберга, Штрауха, Фонденбаха, z допомогой советских партизанов. Это miało показать кровавые, правда, деяния большевистской Москвы, якія его знішчаюць таких людей. На карысць гэтай версіі сведчыць справаздача камісіі, створанай для расследавання забойства Кубе. Камісія складалася выключна з афіцэраў СС, падпарадкаваных беспасярэдне Готбергу, Баху і Гіммлеру.
Следства вялося ўсяго некалькі дзён, за якія камісію ўдалося высветліць непраўдападобна шмат інфармацыі. Яна выкрала ўсіх падпольшчыкаў, што ўдзельнічалі ў аперацыі. Ніводзін з іх чамусьці не скарыстаўся з магчымасці ўцячы адразу пасля замаху. Высветлілі нават тое, што Восіпаву і Мазанік пераправілі з партызанскага лётнішча ў Маскву. Смерць Кубе і да сённяшняга дня абрастае загадкамі, не перастаючы быць таямніцаю. У дзень пахавання Кубе Гітлер загадаў пакласці на ягонай магіле вянок ад свайго імя. Затое Гіммлер пазней зазначыў, што толькі смерць выратавала Кубе ад канцлягеру. Это з кніжкі Рейтлінгера «The House Built on Sand», што сярод цывільных або вайсковых буйных чыноўнікаў у Расіі, это значыць в Савецкім Саюзе, Кубе быў адзіны, хто пэўны час тармазіў дзейнасць расійскіх забойцаў. Патэтычны і неўдачлівы, тоўсты і сладастрастны, гэты пажылы чалавек шмат месяцаў займаўся тым, на што не асмеліўся ніводзін сябра праслаўленай антыгітлераўскай апазіцыі. Вот, гэта была яго... Такая была яго ацэнка. Адназначна адмоўная ацэнка Кубе савецкімі гісторыкамі ды публіцыстамі сталася вынікам ягонага падтрымання беларускіх нацыянальных колаў з перспектывай стварэння беларускай дзяржавы пад пратэктаратам Райху. Ужо праз месяц пасля забойства Кубе 26 лістапада 1943 года Чырвоная армія увайшла ў Гомель. У снежні апынулася ў прадмесцях Віцебску, а 14 студзеня 44-го заняла Калінкавічы і Мазыр. З гэтага часу аж да наступнай буйной аперацыі ў чэрвені 1944 года лінія фронту падзяліла Беларусь на дзве часткі. Тым часам пасля смерці Кубе абавязкі генеральнага камісара Беларусі пачаў выконваць Готберг. Фактычны найвышэйшы начальнік СС і паліцыі Цэнтральнай Расіі ды Беларусі. Готберг не меўся працягваць палітычны курс Кубе. Ні Гітлер, ні Гіммлер не былі прыхільнікамі палітычнай супрацы са славянскімі народамі. Готберг быў ад пачатку скептыкам. Ён не верыў беларускі нацыяналізм. Ён гаварыў, што беларусы не ўмеюць гаварыць па-беларуску, не разумеюць сваёй мовы, што яны толькі мараць аб тым, каб дапамагаць савецкім партызанам. Готберг не жадаў рабіць стаўку на беларускі нацыяналізм з асабістых прычынаў. Ён не забыўся, як сябры камітэту даверу і яго старшыня Вацлаў Івановскі выступалі супраць барбарскіх метадаў карных аддзелаў СС на супольным паседжанні ў жніўні 43-го. Да таго ж, 23 верасня сябры камітэту спаткаліся з намеснікам Розенберга Альфредам Майерам, якому падалі праект прызнання аўтаноміі Беларусі і ўз'яднання яе тэрыторыі, падзеленай паміж рознымі адміністрацыйнымі адзінкамі. Таму пераемнік Кубе цалкам ігнараваў камітэт даверу і нават выношваў намер яго роспуску. З вясны 1943 года у руках Готберга сканцэнтравалася практычна ўся паліцыйная ўлада на землях генеральнага камісарыяту і ўсходняй Беларусі. У адрозненне ад зоны цывільнага рэжыму нямецкія вайсковыя ўлады ва ўсходняй Беларусі не праводзілі актыўнай нацыянальнай палітыкі і не імкнуліся выкарыстаць яе, каб дамагчыся прыхільнага стаўлення тутэйшага шыхарства. Ва ўсходняй Беларусі вайсковыя ўлады пагадзіліся на дзейнасць СБМ толькі ў верасні 1943 году. На беларускай мове тут не выйшла аніводнай кніжкі ці брашуры. Па сутнасці, акупацыйныя ўлады тут не ўмешваліся ў моўныя пытанні. Западные там школы были, а у нас это не было, у нас не было такой организации, в Восточной Беларуси. Цяпер Готберг хацеў цалкам падпарадкаваць сабе і гаспадарчую дзейнасць, і не толькі на тэрыторыі, кіраванай цывільнай адміністрацыяй, але і ў зоне вайсковага рэжыму. Ужо ў лістападзе пад зверхнасцю Готберга апынуўся суцэльны гаспадарчы абшар. Гаспадарчая палітыка Кубы адышла ў нябыт. Пад канец акупацыі людзі балюча адчулі на сабе гэтыя перамены.
Раз за разам пачаліся павялічвацца нормы паставак мяса, жывёлагадоўля прыйшла ў поўны заняпад. Аднак асноўным клопатам Готберга па-ранейшаму заставалася барацьба з партызанамі. Неэфектыўнасць старой тактыкі змусіла яго перагледзець свае погляды на гэтую праблему. Сваю новую канцэпцыю ён агучыў у канцы лістапада 43-го. Па-першае, ён прызнаў, што ранейшыя бесчалавечныя метады абыходжання з насельніцтвам былі памылкаю, бо парушаюць ягонае пачуццё справядлівасці. А па-другое, карныя экспедыцыі не могуць прынесці чаканых вынікаў. Паводле разасланай неўзабаве па вайсковых аддзелах інструкцыі забаранялася залішне жорсткае абыходжанне з цывільным жыхарствам. Палонных, якіх раней папросту расстрэльвалі, загадавалася трымаць у перавалачных лагерах. Хворым, старым, а таксама маткам з дзецьмі дазвалялася пераязджаць у больш спакойныя месцы разам з усёю іхнаю маёмасцю. Да таго ж, на пачатку сакавіка 44-го Розенберг падпісаў дэкрэт, які надаваў права памілавання удзельнікам партызанскага руху на Беларусі. Аслабленне тэрору ў дачыненні да цывільнага насельніцтва сталася адным з элементаў новай антыпартызанскай стратэгіі Готберга. Крытычна ацэньваючы вынікі ранейшых карных акцыяў, ён імкнуўся дамагчыся прыхільнасці насельніцтва, каб уцягнуць яго ў барацьбу супраць партызанаў. Аднак спадзявацца на шырокае падтрыманне беларусаў напрыканцы 43-го было цяжка. Не апраўдаліся надзеі на стварэнне паліцэйскіх батальёнаў замест распушчанай самааховы. На пачатку 1944 году у шэрагах вайскова-паліцыйных аддзелаў па ўсёй Беларусі налічвалася не менш за 50 000 чалавек. Аднак Готберг па-ранейшаму не меў даверу да беларускіх вайсковых фармаванняў, што і было асноўным тормазам у фармаванні беларускіх узброеных сілаў. 19 кастрычніка 1943 года Готберг выдаў загад стварыць абаронныя вёскі. Пасля ачышчэння абраных пунктаў ад ненадзейных элементаў было загадана раздаць лаяльным жыхарам па 50-100 вінтовак. Ва ўсходняй Беларусі з-за нястачы мужчынаў і з-за страты даверу мясцовага насельніцтва да немцаў вынікі кампаніі аказаліся досыць сціплыя. Аднак на тэрыторыі генеральнай акругі Беларусь гэтая кампанія праходзіла больш паспяхова. Тут узнікне некалькі дзесяткаў супраць партызанскіх пунктаў. Аднак усе гэтыя захады сведчылі пра тое, што Готберг кіраваўся найперш матывамі змагання з савецкімі партызанамі, а не пра беларускую палітыкаю. Готберг быў праціўнікам ранейшага курсу Кубы, і ўсе наступныя змены, кульмінацыяй якіх сталася стварэнне Беларускай цэнтральнай рады, БЦР, былі вынікам працы Астроўскага, а не Готберга. Пасля смерці Кубы Астроўскі вярнуўся ў Беларусь, і яго людзі імкнуліся стварыць сваю арганізацыю пад кіраўніцтвам Астроўскага. І яны пераканалі Готберга, што гэта варта стварыць такую арганізацыю. Готберг не спяшаўся згуляць гэтую картаю. Аднак ён разумеў, што такі орган адыграе пэўную прапагандысцкую ролю і стане карысным інструментам у антыпартызанскай вайне. Але ўвесці ў дзеянне праект БЦР планавалася праз актывізацыю камітэту даверу. Гэта, паводле Готберга, дазваляла абмінуць досыць складаную фармальную працэдуру. Астроўскі мог стаць кіраўніком рэарганізаванай рады толькі пасля таго, як Вацлаў Івановскі пакіне гэтую пасаду. Готберг не стаў звальняць Івановскага ці патрабаваць, каб той падаў у адстаўку. Ну, то Готберг сказаў: это нічого. Будуць замахі, якія зарганізуюць самі беларусы. І пасля гэта было сказано в Берліне на канференції 22 листопада 43 году. Праз 2 тижні прикладно був поранений Івановський, який на другий день
7 снежня памёр у шпіталі. І гэта была Годберг не хацеў брудзіць рукі гэтай справай. Гэта пакінуў самым беларусам. Рабіце, калі ласка, гэта адна з паскудных справ. Смерць Вацлава Івановскага, бацькі гораду, як яго звычайна называлі, ахінула смуткам жыхароў Менску, а ягонае пахаванне 11 снежня вылілася ў сапраўдную масавую дэманстрацыю жалю, пашаны і удзячнасці. Са смерцю Івановскага знікла апошняя перашкода на шляху Астроўскага да БЦР. Неўзабаве пасля забойства Івановскага 19 снежня 1943 года кандыдатуру Астроўскага вылучылі на пасаду прэзідэнта БЦР. Праз 2 дні, 21 снежня, у Менску адбыўся урачысты сход, на якім Годберг абвесціў стварэнне Беларускай цэнтральнай рады і прызначыў Астроўскага яе прэзідэнтам. Там жа абвесцілі статут, у якім БЦР менавалася прадстаўніцтвам беларускага народу. А яе галоўнаю мэтаю ставілася мабілізацыя ўсіх нацыянальных сілаў на барацьбу з бальшавізмам. Рада мелася стаць найперш дарадчым органам, аднак у некаторых галінах, такіх як сацыяльная абарона, культура і школьніцтва, яна атрымлівала права на самастойную дзейнасць і магла выдаваць распараджэнні ад уласнага імя. Беларуская цэнтральная рада для немцаў была патрэбная толькі як прапагандовая шыльда, каб прыцягнуць насельніцтва да змагання з бальшавікамі, з партызанамі і не толькі з партызанамі. Зноў для беларусаў, якія бачылі, што фронт ужо стаіць на Дняпры і на Прыпяці, што дні нямецкай акупацыі ў Беларусі ўжо палічаныя. Ведалі аб гэтым добра ўсе. І сам Годберг тое ведаў. І дзеля таго імкнуліся, патрэбная была БЦР, каб стварыць сваё войска і адступіць на захад са сваім войскам, якое умацоўвала бы палітычную пазіцыю БЦР. БЦР узнікла ў выніку рэарганізацыі камітэту даверу, але ў дачыненні яго яна сталася асобным беларускім органам. Праўда, з фармальнага гледзяшча БЦР не была самастойным органам. У статуце БЦР прысутнічалі пункты, якія абмяжоўвалі яе дзейнасць толькі тымі заданнямі, якія ставілі перад ёй акупацыйныя ўлады. Гэтыя абмежаванні датычылі нават тых кірункаў, дзе БЦР мела права на самастойныя рашэнні. Прэзідэнт БЦР прызначаўся і здымаўся з пасады паводле рашэнням генеральнага камісара. Ён таксама прызначаў і сябраў рады. 22 студзеня 1944 года абвесцілі 14-асабовы склад рады на чале з прэзідэнтам Астроўскім і 2 ягонымі намеснікамі Міколам Шкялёнкам і Юріем Сабалеўскім. А 24 студзеня утварылася 12 аддзелаў БЦР. Сярод іх вайсковы пад кіраўніцтвам Францішка Кушаля. «23 лютага Годберг у адказ на прапанову прэзідэнта БЦР ад 18 лютага выдаў загад аб стварэнні беларускай краёвай абароны і даручыў БЦР правесці на землях генеральнай акругі Беларусь вайсковую мабілізацыю. Мабілізацыя ў БКА перасягнула ўсе чаканні. На прызыўныя пункты прыйшлі каля 40 000 мужчынаў. Камандуючы арміяй краёвай паведамляў: беларусы цалкам за немцаў пасля апошніх саступак. Большасць з іх ідзе ў войска ахвотна. Аднак Годберг не планаваў ствараць 40-тысячнае войска. Гэта пагражала сарваць працу шмат якіх патрэбных для нямецчыны прадпрыемстваў і установаў. Таму акруговыя камісары забракавалі больш за 50% прызыўнікоў і адаслалі іх да хаты. У выніку сфармавалася 39 пяхотных і 6 сапёрных батальёнаў, якія перайшлі пад каманду Францішка
Кушаля. А на базе вайсковага аддзелу БЦР паўстала вярхоўнае камандаванне БКА. Усё гэта сведчыла пра стварэнне асобнага беларускага фармавання. Idea korpusa samochowy, to była idea Kuby, jaką on nie mógł realizować w umowach боротьби z SS i policją, ale po śmierci Kuby realizował Godberg, jego przeciwnik polityczny, u wyгляdzie BKA, у выглядзе беларускай краёвай абароны. На такое вялікае войска не было падрыхтавана дастатковай колькасці зброі, амуніцыі, афіцэрскага складу. Таму давялося абмежавацца зброяй з мясцовых складоў. На 6-7 чалавек выдалі па адной вінтоўцы. Мы бачили тых людей, брали молодых людей з вёсак, не имели нават уніформу, не имели зброі, их там муштравали, замест винтовок тримали палки, разумеете, усюды. Что за ими сталося пасля, уже мы не ведаем, безумоўна. Толькі калі ў другой палове траўня пачала прыходзіць зброя, БКА стала выкарыстоўвацца ў барацьбе супраць партызанаў. А 15 чэрвеня, за 2 тыдні да канца акупацыі, у Менску адкрылася афіцэрская школа БКА. Школа офицерская, только Белорусской кровной обороны была только, еще только организовали ее. Там ничего не было. У нас там поместили у казармах. Навіть теперь не ведаю, где эти казармы были у меня. Теперешний Менск я бы уже не познал, где это есть. Разумеете, абсолютно. Так? И навіть про довгий час були ми без обмундирования ніякого, без нічого. Навіть після вже, да, вони їздили, після 2 тижнів дали зброю. И мы имели 1 раз практикование, как правда, ходили в этой, правда, стрельбы. Але, памятаете, это уже был червень 44-го года. Апошнім актам БЦР на Беларусі стаўся другі усебеларускі кангрэс, які адбыўся ў Менску 27 чэрвеня 1944 года пад гукі франтавой кананады. На яго з'ехаліся 1039 дэлегатаў з беларускіх рэгіёнаў, а таксама з Літвы, Латвіі, Польшчы, Аўстрыі, Нямецчыны ды Чэхіі. Сабралася самая эліта Беларусі. Усе самая інтэлігенцыя. Немцы санкцыянавалі ладжанне кангрэсу ў той час, калі лёс акупаванай Беларусі быў перадвызначаны. И нас тады взяли на ахову теперешнего театру Янки Купалы, бо там проходил этот конгресс. Так что мы стояли, мы окружили этот театр, стояли быцем с винтовками, а из мы не имели навіть патрон в этих винтовках. Это было на показ, им что инше. Бачили, як там делегаты выходили, після выходили. Так, не имели навіть можливості з імі пагутрэць, сустрэцца. Кангрэс абвесціў сябе паўнапраўным і найвышэйшым прадстаўніцтвам беларускага народу і прыняў рэзалюцыю, якая спасылалася на дэкларацыю незалежнасці Беларусі ад 25 сакавіка 1918 года, прынятую Радою БНР у Менску. Кангрэс выказаў сваё непрызнанне ПССР як формы беларускай дзяржаўнасці, абвесціў неправамоцнымі усе польска-савецкія пагадненні, якія датычылі Беларусі, і пацвердзіў, што адзіным законным прадстаўніком беларускага народу і яго краю ёсць БЦР на чале з прэзідэнтам Астроўскім. Не разглядалася на кангрэсе ані jak sprawa białoruska sprawa podczas niemieckiej okupacji, ani jej perspektywy. Nie rozglądali się. Рэжысёрам кангрэсу было СД, а тэксты выступленняў зацвярджаў Годберг. Таму кангрэсавыя рэзалюцыі не маглі супярэчыць тагачаснай лініі нямецкай усходняй палітыкі. Такім чынам, за 6 месяцаў свайго існавання БЦР не сталася нічым іншым, як толькі прапагандысцкім інструментам Годберга.
адным з пунктаў новага курсу Готберга сталася актывізацыя нацыяналістычных настрояў у СБМ. Уласная форма і эмблемы, палітычная адукацыя, культурна-асветніцкая дзейнасць, нарэшце вайсковая муштра і беларускія маршавыя песні, якія загучалі на Беларусі ўпершыню і былі чымсьці абсалютна нечуваным не толькі для моладзі, але і для старэйшых. I самое важное, to był hymn, nasz hymn SBM. Ja jego pamiętam tak samo i czasem sobie, kiedy nikt to nie przeszkadza, ja jego sobie śpiewają. Białoruś, haj słowa eta budzić nowy duch niż nas. Nam dobro je, bo meta i najwyższy nasz nakaz. Ni ślaza, ani stagnanie, ni pokora, ani strach. Tylko praca i zmaganie. Это наш до меты шлях. Беларусі сын ніколі не зрацацца сваіх праў. Знойдзе дужасці даволі, каб нявольнікам не стаў. Дык ці ў шчасця дзень пагодны, ці ў буры дні ліхім, хай нясецца кліч народны Беларусь перадусім. Усё гэта прываблівала ў шэрагі СБМ новых і новых юнакоў і юначак. Палітычнае значэнне саюзу беларускай моладзі было істотна большае за тое, што мелі аналагічныя арганізацыі ў Латвіі ды Эстоніі. Моладзь з СБМ брала актыўны ўдзел у дапамогавых аддзелах Люфтвафэ. Толькі ў чэрвені 44-го на дапамогавую службу ў Нямецчыну выехалі 5000 добраахвотнікаў СБМ. Адзін з былых кіраўнікоў СБМ сведчыў, што ў ягонай акрузе даводзілася нават стрымліваць напор моладзі, якая жадала служыць у Люфтвафэ. Цікавы быў эпізод, калі ў Любчу прыехалі маладыя людзі у вельмі прыгожых формах, чорная такая форма ў іх была, і пачалі агітаваць каб моладзь, каб маладыя хлопцы ішлі добровольна у лётніцкія авіашколы, нямецкія авіашколы. Што вось пойдзем, будзем лятаць і ляцім. Я так само разлічваў на тое, што я буду лётчыкам. Казаў, мама, ведаеш, я ж пайду, павучуся і прылячу самолетамі, кіну тут пачку даваць на дом. Пачку кинул на дом, каб ты мела что есть и так далее, каб ты была радостна. Ну и ведаете, сестра моя, старейшая за меня на 10 годов, и мачи, робили, что могли, каб меня неяк отцягнуть от этой идеи. Сярод дарослага насельніцтва таксама адзначаўся пэўны рост антысавецкіх і нацыяналістычных настрояў. Гэтак, напрыклад, менскі гарадскі камісар Бекер са здзіўленнем адзначаў, што 8000 мінчукоў добраахвотна без прымусу выйшлі на пабудову умацаванняў вакол гораду перад наступам Чырвонай арміі. Паводле яго, 80% гараджанаў не вітала набліжэння савецкіх войскаў. Пэўная частка мясцовага жыхарства лепш згаджалася жыць у акупацыйных умовах і мець перад сабою імглістую нацыянальную перспектыву, чымся апынуцца зноў у савецкай рэчаіснасці. Такія ж настроі неслі з сабою і уцекачы з усходу. Хоць мабілізацыя ў БКА была бясспрэчная найперш актам прымусовым, усё ж такі як найменш 40 000 чалавек прыйшлі на прызыўныя камісіі БКА, хоць палове з іх і давялося вярнуцца дадому. Што праўда, аніякай значнай ролі сфармаваныя батальёны БКА адыграць ужо не здолелі. Больш за тое, калі напрыканцы чэрвеня 1944 года распачалася нямецкая эвакуацыя, пра батальёны БКА проста забыліся. Ім не далі адпаведных загадаў. Беларускія батальёны засталіся пакінутымі на ўласны лёс і ў пошуках выйсця кіраваліся загадамі сваіх камандзіраў. Наши кіраўнікі галоўныя нас пакінулі фактычна некаторыя, большасць так. Приехал, правда, капитан чи майор был уже Микула. Он приехал до нас
з головного штабу і каже, я з вами, я буду з вами, я вас не покинув. І склады не покинув нас до апошняй хвіліни, пакуль яго немцы не забрали. Я чуў, што яго арыштавалі, і ён памёр недзе у нейкім нямецкім канцлагеры. Гэта адзін чалавек, які нас сапраўды не пакінуў. Насельніцтва, што апынулася паміж молатам і кавадлам, проста не магло ў той час і тых умовах адстойваць нейкія палітычныя погляды. Пазіцыя людзей звялася да аднаго слова «выжыць». Большая ж частка беларускага нацыянальнага актыву ды інтэлігенцыі сышла з немцамі на захад. Ніхто не ведаў, дзе лепш. Але многія ўцякалі проста ад камуністаў, ад бальшавікоў, ад саветаў, так само. Ішлі на ўсход разам з немцамі. У выніку ж вайны і акупацыі Беларусь панесла вялікія людскія страты. З 9 мільёнаў 200 тысячаў жыхароў Беларусі, што жылі тут перад вайной, пад канец 1944 году іх засталося толькі 6 мільёнаў 300 тысячаў. Насельніцтва краіны зменшылася амаль на 3 мільёны. Але вялікая частка гэтых людзей эмігравала або была вывезеная на захад ці на ўсход. Таму уяўленне пра загінулага кожнага чацвёртага беларуса відавочна перабольшанае. Słuchajcie, ja маю документ, немецкі документ аб тым, это была партызанская лістоўка. Падрыхтаваная, апрацаваная, выдадзеная партызанскім штабам, калі можа снежань 43 або студзень 44. Это было звязано з пакліканнем БЦРу. И в той листовце пишет, что эти страшные фашисты расстреляли, повесили, спалили живцом звыш 2 миллионов белорусского насельництва. Я себе думаю так, все в порядку, але до конца оккупации оставалось 6 месяцев, разумеете. И ну же jeszcze powinny byli być te ofiary jeszcze na przeciągu tych 6 miesięcy. No to trzeba było zmienić, dodawać nešto. I zrobiło 2 miliony 200. Ва ўмовах вайны весці такую статыстыку было проста немагчыма. Паводле скарэктаваных пазней афіцыйных звестак, ахвярамі нямецкай акупацыі стала 1 400 000 мірных жыхароў. Ale іншыя писали, что загинуло 750 000. У тым ліку жиды. Жидов было, жидов загинуло, большую частку этого складали жиды. Вядома, усё гэта не мяняе ацэнкі нацысцкага генацыду. Хоць колькасць ахвяраў сталінізму ў Беларусі не нашмат саступае сумарным маштабам эсэсаўскіх злачынстваў падчас усіх карных аперацыяў у краі. Фактам сталася тое, што стаўленне нямецкай цывільнай улады да беларускага нацыянальнага пытання было значна лепшае, чымся пры савецкай уладзе. Факт супрацы беларускіх нацыянальных колаў з нямецкай акупацыйнай адміністрацыяй у пасляваенны час савецкая прапаганда скарыстала як адзін з аргументаў у барацьбе супраць беларускай мовы, культуры, супраць адраджэння нацыянальнай свядомасці, нарэшце у змаганні супраць саміх нацыянальных дзеячаў. «Германия превыше всего!» – кричали фашисты, уничтожая народы. У белорусских националистов кинжал другой, а девиз тот же – «Беларусь превыше всего». Дзяржаўная прапаганда ператварыла старажытную беларускую сімволіку, бел-чырвона-белы сцяг і герб пагоня у знакі здрадніцкай супрацы з фашысцкім рэжымам. Людзей, якія ў складаных умовах намагаліся адрадзіць беларускую дзяржаўнасць і нацыянальную тоеснасць, па сённяшні дзень называюць калабарантамі. Что это такое коллаборация? Это супрацоўніцтва з ворогом на шкоду свojego народу і своей державы. Теперь добре, у выпадку Беларуси, скажите мне, какая была держава белорусская на той час, до часу оккупации? Такой державы не было. Была советская держава, Беларусь была ее часткой.
Я коллаборатор, я працаваў для беларускага народу, я настаўнікам вучыў беларусаў. А у Сталіна я быў ужо коллаборатор. Адраджэнне беларускасці, там, дзе ні śladu не было ніякага, правда? Это было для нас нешта як паветра, як паветра. Это было жыццё. Нас называли нацыяналістамі, нас называли чорт яго ведае кім, але, кажу, у нас быў уздым, беларускі ўздым. Беларускі ўздым. Нашы беларусы, свядомыя беларусы, якія сапраўды хацелі добра для Беларусі, хацелі выкарыстаць, каб нешта як найбольш, каб захаваць тое беларускае, што ёсць магчымасці. Развіццё было даволі слабое, мала было магчымасці захаваць і даць перадаць беларускасць моладзі, напрыклад, разумееце, важна. Там не было вялікай ідэі далейшай. Гэта ж была вайна, разумееце. Як выжыць на вайне, застаўшыся самым сабою і людзьмі, і беларусамі.